Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. І ўжо ў наступным месяцы мусіць выйсці мой пераклад рамана Стывена Кінга «Ззянне». І вось такім чынам я адразу вырашыла перад вамі апраўдвацца за тое, што быў невялікі перапынак у падкасце, але насамрэч так і ёсць. Мы чакаем першага Кінга па-беларуску ўжо ў траўні, і мне дагэтуль неяк страшна гэта прамаўляць, як быццам я ўсё яшчэ сплю. Усё яшчэ гэта нейкая моя фантазія, я штосьці сабе там напрыдумляла, што я там нейкага Стывена Кінга пераклала. Насамрэч нічога гэтага ў рэальнасці не адбываецца, і потым я прачнуся, хтосьці вельмі балюча ўшчыкне мяне за руку, я прачнуся і зразумею, што гэта ўсё няправда. Але пакуль жыву ў сваёй гэтай прыгожай фантазіі, і насамрэч апошнія тыдні, калі ўжо казаць сур'ёзна, апошнія тыдні былі вельмі гарачыя ў плане працы над Стывеном Кінгам. Гэта ўсё звязана з такімі апошнімі праўкамі, якія уносіліся ў тэкст. Насамрэч апошнімі, хутчэй так, нібыта іх было трошкі, але насамрэч іх было зусім не трошкі. Ясна, што дэбютны пераклад ніколі не атрымаецца ідэальным. Я мяркую, што наступныя пераклады таксама ніколі не атрымліваюцца ідэальнымі, і я думаю, што большасць, як уласна аўтараў, пісьменнікаў, так і перакладчыкаў, усё роўна, калі перачытваюць там ці перагортваюць сваю кнігу ўжо пасля таго, як яна выйшла з друку, папярова, ўжо ўсё, факт здзейсніўся, ты ўжо, па сутнасці, нічога не можаш зрабіць, нічога не можаш паправіць. І я думаю, што вось многія з гэтых творчых людзей глядзяць на гэтую кнігу і такія, а вось тут можна было зрабіць інакш, а вось гэтае слова можна было замяніць на гэтае, а вось тут быў бы такі цудоўны фразеалагізм, дарэчы. Але ясна, што ў нейкі момант любому перакладчыку проста варта, як пісьменніку таксама любому, варта адпусціць свой тэкст, проста перастаць імкнуцца яго удасканальваць, змірыцца з тым, што кніга выйдзе такая, якая яна ёсць, і табе з гэтым потым жыць. Можна проста не перачытваць свой тэкст. Дарэчы, вось я не ведаю. Хутчэй за ўсё, я яго перачытаю. Калі я ўжо буду мець у руках папяровую кнігу, магчыма, не адразу, тому што я ўжо адчуваю, што у мяне адбыўся пэўны перадоз гэтым тэкстам. Я ўжо некаторыя радкі ведаю на памяць, нягледзячы на тое, што гэта кніжка, дарэчы, я не ведаю, колькі будзе ў беларускім выданні старонак, недзе, можа, якіх 500, моя кніжка англамоўная, арыгінальная, з якой я ўласна і перакладала, у ёй каля 500 старонак. І вось гэтых 500 старонак я там некаторыя моманты, ўрыўкі магу проста цытаваць, таму што настолькі добра іх памятаю. І таксама вы ж хацелі, каб я расказвала трошкі больш пра пераклад. Яшчэ не наступіў той выпуск, калі я буду гэта рабіць так маштабна, магчыма, у прысутнасці іншых удзельнікаў гэтага падкаста. Але я раскажу так трошкі таксама адчуванняў, бо я сябе злавіла на пэўных момантах самасабатажу. Калі ты адначасова вельмі моцна хочаш, каб кніга выйшла як мага хутчэй, каб ужо хутчэй патрымаць яе ў руках, нарэшце упэўніцца, што гэта не сон, што вось яно, гэта зрабіла ты, гэта у пэўнай ступені, можна нават так гучна сказаць, гэта пік тваёй літаратурнай кар'еры. То бок усё тое, што ты рабіла раней, гэта таксама даволі важныя, значныя рэчы, але яны па-свойму важныя і не ідуць ні ў якое параўнанне вось менавіта з гэтым момантам, да якога там я прыйшла ў сваім літаратурным развіцці умоўна. Далей таксама будуць нейкія пераклады, я спадзяюся, магчыма, хутчэй за ўсё, верагодна. Яны таксама будуць па-свойму значныя, але вось гэты момант, ён быў першы, і ён так назаўсёды і застанецца ў жыцці, у маёй памяці, у маіх адчуваннях такім найважнейшым. Разам з тым, акрамя таго, што вось мне вельмі моцна хочацца ўжо хутчэй патрымаць кнігу ў руках, я вельмі моцна баюся гэтага моманту, і нават у пэўнай ступені я зразумела, што я яго адцягвала. Карацей, вось у галаве адбываецца такі складаны когнітыўны дысананс, які, як мне падаецца, пройдзе, знікне з маёй галавы толькі калі кніга ўжо уласна выйдзе. Таму цяпер мне і вам таксама, у прынцыпе, застаецца толькі чакаць. І раз ужо пайшлі такія невялічкія офтопы перад уласна выпускам падкаста, у якім сёння вас чакаюць літ-навіны, як вы ўжо здагадаліся, прачытаўшы назву гэтага выпуска, я трошкі, як звычайна, раскажу гісторыі, якія апошнім часам адбываліся ў нас у кнігарні «Кнігаўка». І літаральна сёння да нас заходзілі наведвальнікі, хлопец і дзяўчына, якія выбралі сабе некалькі кніжак, і купляючы, прыкладваючы картку да тэрміналу, дзяўчына сказала, што грошы, патрачаныя на кнігі, не лічацца тратамі. Я сказала, што
пацвярджаю, так і ёсць. Яна сказала б, ну яшчэ б вы сказалі іншае. Я кажу, так я ж таксама, як і вы, трачу грошы на кнігі, я такі ж самы чалавек. І таксама потым дзяўчына дадала, што яны наогул ішлі купляць талеркі. А вось вернуцца дадому з кнігамі, я сказала, што кнігі лепш за талеркі, на што хлопец справядліва запярэчыў, што з кніг нельга паесці, але потым мы прыйшлі да высновы, што у прынцыпе, калі кніга ў цвёрдай вокладцы або калі кніга абгорнутая ў пластык, у пластыкавую упакоўку, з яе таксама у прынцыпе можна паесці, калі зразумела гэта не суп, але я б вам ўсё роўна не раіла так рабіць. Я зразумела не адэпт нейкага свяшчэннага стаўлення да кнігі. Для мяне ўсё ж такі кніга, уласна, папяровая, гэта проста абалонка цела, а душа кнігі, самая важная рэч, гэта тэкст, які там напісаны, неважна, у якой ён форме, у электроннай, у аўдыаформе, або вось так надрукаваны. Таму у мяне няма ніякіх праблемаў з тым, каб пісаць у кнігах. Я думаю, што вы ўжо чулі ад мяне гэта ў маім падкасці не раз, таму, у прынцыпе, паставіць талерку супа на кнігу для мяне не выглядае як нейкае страшнае злачынства, і, магчыма, зараз у кагосьці дрыжыкі пайшлі па целе, калі я гэта сказала, але даруйце, вось такі я еретык кніжны, так і ёсць. Таксама на днях у нас адбыўся смешны дыялог з Янушкевічам, калі я пісала пост пра тое, што на наступным тыдні мы сустрэнемся з нашымі чытачамі на кніжнай выставе ў Беластоку. Дакладней, Андрэй Мікалаевіч сустрэнецца, а я-то буду сядзець у варшаўскай кнігарні «Кнігаўка», але я пісала пра тое, што там можна будзе ўбачыць, якія нашы кнігі мы прывязём, і Янушкевіч сказаў: «О, можаце напісаць, што на выставе ў Беластоку будуць сабакі». Ён меў на ўвазе, што ўжо на той момант выйдзе перавыданне кнігі Альгерда Бахарэвіча «Сабакі Еўропы», і мы прывязём яго на гэтую выставу. Я далей у яго запытвала, што яшчэ, ну хіба якія-небудзь іншыя навінкі там будуць, можа пра штосьці таксама варта напісаць, і на маё «а яшчэ» ён адказаў: «Каты ж пра ты». І я сказала, што шкада, што скончыліся свінні, наклад кнігі Сашы Чарнухі, а так бы я напісала, што выдавецтва Янушкевіч едзе ў Беласток з поўным заапаркам. На што мы пасмяяліся, што ў нас яшчэ ёсць ферма жывёлаў, якая таксама скончыўся наклад, і мы чакаем перавыдання гэтай кнігі. Вось такі трошку біялагічны гумар часам адбываецца ў нас у сценах кнігарні. Таксама на ўздагон гісторыі пра заапарк будзе гісторыя пра кнігу Ганны Янкуты «Кот Шпрот». І гэта даволі папулярная кніга ў нас у кнігарні. Дзеці вельмі полюбілі гэтага героя, і на днях у нас была сям'я, мужчына, жанчына і 3 дзяцей, і 2 дзяўчынкі былі такога ўзросту ўжо даволі свядомага, ну, можа, каля 6 гадоў ці 10. Я не вельмі ўмею вызначаць узрост сучасных дзяцей, у прынцыпе, сучасных дарослых таксама, таму што мне падаецца, што сама не надта выглядаю на свой узрост, і апошнім часам, ну, людзі выглядаюць, мне падаецца, маладзейшымі, чым яны ёсць у асноўным. І, карацей, гэтыя дзяўчынкі, пабачыўшы Шпрата, адразу закрычалі: «Кот Шпрот, кот Шпрот!» І мне так хацелася гэты момант гэтага экстазу, пэўнага такога дзіцячага чытацкага экстазу засняць на відэа, каб потым паказаць Ганне. Хаця я думаю, што Ганна сустракалася са сваімі чытачамі і таксама бачыла захопленых дзяцей, якія вельмі любяць яе твор, таму для яе гэта не было падкрыццём, але мне падаецца, што ўсё роўна было б даволі прыемна пабачыць гэта вось так яшчэ раз. І я ведаю, што Ганна мяне слухае, таму вось перадаю табе гэтую гісторыю. Гэта было сапраўды неверагодна прыемна, і хоць я не пісала гэтую кнігу, у прынцыпе, не маю да яе ніякага дачынення, але таксама вельмі люблю кота Шпрата. Гэта, я думаю, што той герой беларускай літаратуры, які застанецца ў нашай дзіцячай літаратуры на ўзроўні, там, я не ведаю, з палескімі Рабінзонамі, ці адзін з першых персанажаў, якіх вы будзеце згадваць, думаючы пра дзіцячую беларускую літаратуру. Вось для мяне, напрыклад, гэта якія-небудзь Бульбобы, Булька і Боб, вось гэтыя сабакі з кнігі Паўла Місько. І для дзяцей наступных пакаленняў я спадзяюся, што гэта будзе менавіта кот Шпрот. Таму такі прыемны момант у нашай кнігарні, які мяне нават трошкі расчуліў. І насамрэч, у пэўнай ступені гэта быў момант такой рэабілітацыі за аднаго з дзяцей, які таксама нядаўна быў у нас у кнігарні, які, здаецца, быў старэйшы за гэтых дзяўчат. Яму можа быць каля 10 гадоў, зноў жа, я магу памыляцца. Але наколькі па-іншаму ён сябе паводзіў, ён увесь час капрызнічаў, ён казаў, што мне не падабаецца гэтая кнігарня, она жахлівая, пойдзем адсюль, тут так мала месца, тут так мала кніг. Ну, карацей, хутчэй за ўсё, у дзіцёнка проста быў нейкі такі трошку неадэкватны стан, і ён гэта ўсё выразіў
у сваёй нелюбові да кнігарні. Ведаеце ж, такое бывае таксама, калі вы там прыходзіце з працы і вас там раззлаваў, напрыклад, ваш дырэктар, але вы прыходзіце дадому і не можаце гэта выразіць словамі чамусьці, і вы пачынаеце зрывацца на кагосьці з вашых блізкіх, сваю агрэсію, замест таго, каб выказаць яе дырэктару, што мне там, маўляў, не падабаецца, як вы размаўляеце са мной, ці як вы себе паводзіце, там, ці тое, што вы робіце, таму што, ну, гэта можа паўплываць на вашу далейшую працу. І вы прыходзіце дадому, і гэтая агрэсія ў вас ёсць, і вам трэба кудысьці яе зліць, і вы яе зліваеце на тых, хто пад рукой, умоўна кажучы. Замест таго, каб патлумачыць, што, калі ласка, не кранай мяне цяпер, бо я там магу узарвацца, таму што ў мяне там на працы адбылася нейкая непрыемная сітуацыя. Не, проста людзі звычайна пачынаюць зрывацца на ўсіх, хто побач. Я вам не раю так рабіць, калі вы ведаеце, што вы такі чалавек, калі ласка, адсочвайце гэта за сабой. Вось у мяне, напрыклад, такога няма, мне нашмат прасцей патлумачыць, што зараз я хачу зачыніцца ў пакоі, каб ніхто мяне не чапаў, калі ласка, інакш я на цябе сарвуся. Просто таму, што у мяне ёсць там пэўны запас агрэсіі, які я не выліла ў месцы, якое заслугоўвала вылівання гэтай агрэсіі. Вось. Як звычайна нейкая такая невялічкая хвілінка псіхалогіі ў падкасце Белліт. Хаця звычайна гэтая хвілінка бывае ў падкасце кніжная шафа, але вось даўно мы з Настай не запісваліся. Яно, бачыце, прарываецца і сюды. Таксама нядаўна была сям'я, якая сказала, што прыйшла ў кнігарню адразу хуценька з цягніка ці з аўтобуса, дарэчы, не памятаю, які там быў транспарт, здаецца, цягнік. Яны сказалі, што мы прыйшлі траціць сямейны бюджэт. Вось такіх наведвальнікаў я люблю, ухваляю, калі гэта ўсё адбываецца паводле уласнай згоды бакоў. І тады яшчэ дзяўчына смяялася, казала, што проста там літаральна за тыдзень да гэтага муж мне сказаў: ну ты там можаш схадзіць на свой манікюр, на свой педикюр, каб потым ён мог проста спакойна прыехаць у кнігарню і накупіць сабе тых кніжак, якія ён хоча. І ў прынцыпе, гледзячы на цану на манікюр і педикюр у Варшаве, у прынцыпе, дзесьці на такую суму яны кніжак і накупілі. Так што ўсё атрымалася гарманічна, і муж задаволены, і жонка ж таксама будзе чытаць гэтыя кнігі, так што усе радыя і шчаслівыя. Здаецца, усе гісторыі, якія хацела, якія ўспомніла, якія сабе ў нататкі запісала, я вам расказала, таму літнавіны сакавіка ў нас далей па раскладзе. У эфіры 119 выпуск падкаста Белліт. І з гэтага выпуска вы даведаецеся, у бібліятэцы якога польскага горада з'явілася беларуская палічка. Таксама, куды паставяць 5-метровага купалу, такая інтрыга. Таксама, што такое дыснеіфікацыя, страшнае слова. І таксама, у гонар якога літаратурнага персанажа назвалі старажытную чарапаху. Ну і самая цікавая навіна ў гэтым выпуску, як мне падаецца, хто скраў ідэю рамана Евы Вежнавец. І таксама многае іншае ў сённяшнім 119 выпуску падкаста. Але працягваюцца мае оф-топы, і сённяшні выпуск я пачынаю не з навінаў. Ужо, у прынцыпе, вы зразумелі, што я лірычнае адхіленне люблю. Я пачынаю гэты выпуск з падзякі. Я вельмі хачу падзякаваць беларусам Гданьска за запрашэнне ў госці, бо 5 красавіка я наведала гэты проста ачмурэнна прыгожы горад па запрашэнні мясцовай суполкі. Бо рэч у тым, што ў філіяле Гданьскай бібліятэкі, які знаходзіцца ў старым горадзе на вуліцы Мар'яцкай, адкрылася беларуская палічка. Вось, уласна, на адкрыццё, урачыстае адкрыццё гэтай палічкі мяне і запрасілі, як такую зорку, і, кажа Янушкевіч, селябрыці. Сустрэча працягвалася амаль 2 гадзіны. Мне сказалі, што там было каля 25 чалавек, і я лічу для сябе гэта вялікім поспехам. Я спадзяюся, што мясцовыя беларусы будуць вельмі актыўна карыстацца беларускімі кнігамі ў бібліятэцы, таму што, адкрыю вам такую таямніцу, якая зусім не таямніца, а наадварот, тая рэч, якую трэба агучваць. Ад гэтага залежыць далейшае папаўненне гэтай паліцы. Бо калі кіраўніцтва бібліятэкі пабачыць, што на беларускія кнігі ёсць попыт, што гэтыя кнігі актыўна бяруць, ну і адпаведна, што кіраўніцтва тады будзе актыўна папаўняць гэтую палічку, купляць новыя кнігі. Так што, шаноўныя беларусы Гданьска, таксама Гдыні і Сопата, звяртаюся да ўсіх жыхароў Труйместа. Я ведаю, што сярод маіх слухачоў такіх даволі шмат, і я вас запрашаю карыстацца бібліятэкай. Наколькі я зразумела, там усё вельмі проста. Трэба нейкую там картку зарэгістраваць, і ўсё. Вы можете карыстацца рознымі бібліятэкамі Гданьска, не толькі гэтай канкрэтнай, але менавіта ў гэтай вы знойдзеце беларускія кнігі. Там цяпер каля 20 кніг, магчыма, нават ужо больш, можа каля 30, і гэта пераважна кнігі нашага выдавецтва Янушкевіч, і таксама некаторыя кнігі фонду камунікацыі.
унікат. А таксама калі вы дома маеце беларускія кнігі, якімі хочаце падзяліцца з бібліятэкай, то гэта таксама безумоўна вітаецца. Вы можете прыносіць кнігі наўпрост у гэтую бібліятэку. Вось пры мне літаральна на адкрыццё палічкі наведвальнікі прынеслі цікавыя дзіцячыя кнігі. Я там адразу заўважыла адну са сваіх улюбёных сучасных кніжак. Гэта Яміна выдавецтва Коска, якую я бязмежна люблю і вельмі раю. І вось цяпер беларусы Гданьска, Гдыні і Сопата ў гэтай бібліятэцы могуць гэтую кнігу ўзяць пачытаць. Сама бібліятэка вельмі прыгожая, там перыядычна адбываюцца розныя беларускія мерапрыемствы, і калі вы сачылі за апошняй прэміяй Гідройця, то акурат яе ўручэнне адбывалася ў гэтай бібліятэцы. І таксама у яе цудоўны, неверагодна прыемны дырэктар, ён, дарэчы, вельмі любіць творчасць Гюнтера Граса. І вось на гэтым моманце у чат урываецца адзін там перакладчык Сярожа Матырка, якому я адразу даслала фота калекцыі з гэтай бібліятэкі. Я далучу гэтае фота да паста з падкастам на Патрэоне, бо рэч у тым, што дырэктар бібліятэкі, ён трошкі як я. Ён збірае калекцыю адной кнігі на розных мовах. І я збіраю Джорджа Оруэлла 1984, а дырэктар бібліятэкі збірае кнігу, падзеі якой у тым ліку адбываецца і ў Гданьску. Гданьск вельмі важны горад для гэтай кнігі. І гэтая кніга, гэта, зараз тут павінен быць вось такі гук, таму што гэта кніга, якая называецца «Бляшаны барабан» Гюнтера Граса. Гэта кніга, якая заўжды у першую чаргу асацыюецца з Сярожам, таму што Сярожа марыць гэтую кнігу перакласці, вельмі яе любіць і нават трошачкі працуе над перакладам гэтай кнігі, наколькі я ведаю, там штосьці сёе-тое перакладзенае ў стол у яго ёсць. І таму, пабачыўшы гэтую паліцу, у мяне ні хвіліны ваганняў не было, каму дасылаць гэтае фота. Бо таксама дырэктар, калі пабачыў маю цікавасць да гэтай палічкі, я вельмі доўга разглядала яе і фоткала, ён падышоў і сказаў, што беларускага перакладу, на жаль, на паліцы няма. І я яму паабяцала аднойчы прывесці гэтую кнігу туды ў калекцыю з аўтографам перакладчыка. Так што, Сярожа, працуй. Ну і таксама збоку на гэтай паліцы відавочна вісіць бляшаны барабан чырвона-белы з надпісам Гданьск. Таму, калі будзеце ў гэтай бібліятэцы, таксама вось звярніце ўвагу на такую цікавую палічку. Ну і таксама не літаратурная, а проста прыемная, што я ўпершыню за 5 гадоў у Сопаце сустрэлася з Балтыйскім морам, дзякуючы гэтай вандроўцы, і нават мела магчымасць, чаму я сказала ў пачатку, што гэта не надта літаратурная, я мела магчымасць некалькі гадзінак пачытаць на беразе Балтыйскага мора. Ну і таксама трошкі памачыць ногі ў ледзяной вадзе. І фота таго, як я чытаю на беразе, таксама шукайце на Патрэоне, калі вам гэта цікава, не ведаю. Вельмі цікавая інфармацыя. Яшчэ раз вялікі дзякуй беларусам Гданьска, вялікі дзякуй асабіста Віталю за тое, што зрабілі такое мерапрыемства магчымым, за тое, што далі мне магчымасць пабыць часткай гэтага мерапрыемства і падарылі проста вельмі цікавы, прыемны вечар. І таксама, дарэчы, калі будзеце на вуліцы Мар'яцкай, там ёсць экляровня, я балдзею проста з гэтай назвы, экляровня, у якой прадаюцца эклеры, і гэта месца, якое трымае беларуска, наколькі я зразумела. Таму частуйцеся эклерамі на вуліцы Мар'яцкай, завітвайце ў бібліятэцу на вуліцы Мар'яцкай, чытайце беларускія кнігі і будзе вам шчасце. Ну і апошні автоп на сёння, і так ужо палова падкаста, мабыць, прайшла. Я 12 красавіка наведала ў Варшаве адзін тэатр, у якім я была не на тэатральнай пастаноўцы. Гэта быў вельмі цудоўны вечар у вельмі інтэлектуальнай кампаніі, бо ў Варшаву з лекцыяй пра кіно, дакладней, не з лекцыяй такой сур'ёзнай, а з проста размовай пра кіно прыехаў кінакрытык Антон Долін. І для мяне Антон Долін гэта проста мая ролевая мадэль і проста інтэлектуальны краш, таму што гэта чалавек, які ведае пра кіно і ведае пра літаратуру ў тым ліку столькі, што я проста не ўяўляю, дзе ў гэтым чалавеку гэта ўсё змяшчаецца. Колькі трэба было паглядзець, пачытаць, паслухаць за ўсё сваё жыццё, каб валодаць вось такім велізарным багажом ведаў, якія мае Антон Долін. Ён мае філалагічную адукацыю, мы як бы з ім калегі, але ён усё ж такі вырашыў пайсці па шляху кінакрытыкі, але пры гэтым у літаратуры ён разбіраецца не горш, чым у кінематографе, ён сочыць за навінкамі, ён цудоўна можа расказваць як пра старажытную літаратуру, так і пра сучасную літаратуру. І для мяне гэта проста нейкі, хіба недасягальны ўзровень ведаў, узровень інтэлектуальнага развіцця. І я вельмі даўно сачу за яго творчасцю. Мне вельмі радасна было, што ён
як кажуць, не засаў і выказаўся, што ён вельмі актыўна выказваецца на тэму вайны, ён вельмі добра разумее падзеі, якія адбываюцца ў Беларусі, якія адбываліся ва ўкраіне. Ён выказваецца ў падтрымку, і таксама не так даўно у адным са сваіх відэа ён зняўся у майцы з літарай «У» нескладовая, якую яму падарылі беларусы, як ён потым адказваў, чаму ён вырашыў у такой майцы здымаць відэа. Таму, карацей, гэта той чалавек, скажам, з той рускай культуры, цікавіцца якім не зашкварна, бо вельмі сумна назіраць, як твае, магчыма, там нейкія куміры дзяцінства падтрымліваюць тое, што зараз адбываецца ва ўкраіне. І мне вельмі радасна, што насамрэч у мяне было вельмі мала такіх вось расійскіх дзеячаў, якія мяне расчаравалі. Не тое, каб я там надта ўцягнутая ў расійскую культуру, але так ці інакш жывучы ў Беларусі, ты хоцькі-няходзькі з'яўляешся часткай гэтага. І асабліва ў дзяцінстве гэта адбываецца зусім несвядома, калі у тваёй кватэры на Новы год, там, не ведаю, голубой аганёк, і ты жывеш з песнямі там Кіркорава, Пугачова і іншых людзей, і ты проста не можаш не ведаць гэта. Потым, калі ты ўжо ў свядомым узросце, ты ўжо можаш сам выбіраць, які кантэнт спажываць, і тады, зразумела, неяк адмяжоўваешся ад усяго гэтага сябе. Але вось для мяне, напрыклад, Антон Долін — гэта той чалавек, ад якога я не хачу сябе адмяжоўваць, таму што гэта сапраўды вельмі разумны, прыемны чалавек, якога мне прыемна слухаць, і які у тым ліку спрыяе майму развіццю. Ну і прыемны бонус, што ў цяжкія часы гэты чалавек паказаў сябе сапраўды як годны чалавек з такой яркай, выразнай грамадзянскай пазіцыі, якую ён не баіцца агучваць. Ну, у сувязі з гэтым, у прынцыпе, і быў вымушаны з'ехаць з Расіі. І зараз жыве ў Латвіі, калі не памыляюся, ў Рызе. І вось гэты вечар, гэтая размова, гэта былі проста цудоўныя 2 гадзіны, падчас якіх Антон вельмі шмат разважаў пра сучасны кінематограф, пра тое, што цяпер для нас усіх кіно ўсё, гэта кіно пра эмігрантаў. І таксама гэта кіно пра вайну, бо вось сёлета 4 галоўныя карціны на Оскары, яны ўсе пра вайну. 3 фільмы пра тыя старыя войны і 1 пра вайну сучасную. Гэта дакументальны фільм «29 Марыуполі». І таксама Антон закранаў вельмі важную тэму, тую рэч, пра якую я таксама вельмі часта думаю, што часам людзі кажуць, што, маўляў, ой, усё гэтае сучаснае, неважна, кажуць яны гэта пра кіно або пра літаратуру. Ну, таксама хіба музыку можна сюды аднесці. Што вось тое, што цяпер ёсць сучаснае, гэта ўсё абы што, кіно сапсавалася, літаратура сапсавалася, толькі класіка, толькі хардкор. І Антон вельмі добра выразіў мае думкі, што сучасная літаратура, проста мы зараз яе ўсю маем, і маем магчымасць яе там чытаць, глядзець. Там сучаснае кіно, сучасную літаратуру, ўсё гэта мае магчымасць спажываць. І зразумела, што калі ты чытаеш ці глядзіш штосьці сучаснае, то адна кніга будзе добрай, другая кніга будзе дрэннай, магчыма, 3-я, 4-я таксама будуць дрэнныя. Гэта натуральны працэс, таму што менавіта так і адбываецца адсеў. А чалавек, прачытаўшы там пару дрэнных кніг з сучаснай літаратуры, кажа: ой, всё, цяпер буду чытаць толькі класіку. А класіка — гэта як бы тая ж сучасная літаратура, якая проста прайшла адсеў часам. То бок праз 20, праз 30 гадоў з сучаснай літаратуры, сучаснай нам цяпер, таксама застануцца там тыя 10 твораў, а ўсё астатняе адсеецца. І хтосьці ў 30-м годзе будзе казаць, што ой, не буду чытаць гэтую сучасную літаратуру, пачытаю калепш там літаратуру 2000-х. Таму ні літаратура, ні кіно яны з цягам часу не дэградуюць. Проста з іх выкрышталізоўваецца тое, што потым мы назовём класікай, і тое, што застанецца ў нейкім там кінематаграфічным або літаратурным каноне. Такія, здавалася б, не новыя простыя думкі, але для многіх людзей чамусьці яны з'яўляюцца нейкім адкрыццём. Вось я насамрэч вельмі даўно пра гэта думаю, і таму я, прачытаўшы 5 дрэнных кніжак сучасных, я не кідаюся назад у класіку з думкай, што ўсё, не нагой больш у гэтую сучасную літаратуру, лепш буду чытаць старое, праверанае, бо для мяне як бы і ў класіцы часам здараюцца творы, якія ты чытаеш і думаеш: а ё-маё, а як гэта стала класікай? Таму што густы розныя, і густы некаторых людзей даволі спецыфічныя, і кожнаму падабаецца сваё, і кожны знойдзе штосьці сваё ва ўсім багацці той літаратуры, якая ёсць, якая яшчэ выйдзе.
і не трэба сябе абмяжоўваць, заганяць у нейкія рамкі, што ўсё, я чытаю толькі класіку і ваша гэта сучаснае мне не патрэбна. Чытайце проста для таго, каб атрымліваць асалоду, і тое ж самае можна прыкласці і на кінематограф. Карацей, як вы разумееце, я вельмі захопленая гэтым мерапрыемствам. Пасля мерапрыемства я вельмі захоплена дзялілася ўражаннямі, я гучала проста як задрот сінефіл, але я такі шчаслівы піражочак, бо падобныя інтэлектуальныя сустрэчы мяне вельмі зараджаюць і вельмі натхняюць і таксама на тое, каб развівацца далей, бо калі ты чуеш, як гэты чалавек са сцэны вяшчае такія разумныя рэчы, і, дарэчы, у Доліна запыталі, як вось такім жа чалавекам стаць, у сэнсе, як навучыцца бачыць у кіно, дапусцім, усе адсылкі, якія там сустракаюцца. І Долін сказаў таксама добрую рэч, што вам проста трэба чытаць і вам проста трэба глядзець для таго, каб навучыцца гэта рабіць. Гэта ўсё начытанасць і нагледжанасць. Няма ніякіх сакрэтных лекаў ці нейкіх рэцэптаў таго, як можна стаць разумным, умоўна кажучы. Але я ўжо падумала пра тое, што таксама зноў у каментарыях знойдзецца які-небудзь чалавек незадаволены тым, што я вам тут так захоплена расказвала пра нейкага дзеяча рускай культуры і што ўсё, Наста зашквар, адпісваемся ад Насты. Я спадзяюся, што ўсё ж такі сярод маіх слухачоў больш адэкватных людзей, якія умеюць размяжоўваць, ну, нават не тое, што сваіх чужых, але размяжоўваць людзей годных ад людзей, ну, скажем, так сабе. Таму што годнасць, ведаеце, не мае нацыянальнасцей. І таксама Долін расказаў такую цікавую гісторыю, бо ён жа лічыцца зараз у Расіі замежным агентам, а гэта там адпаведна пэўныя пазнакі, што ўсе яго кнігі, калі яны выходзяць у Расіі, мусяць цяпер быць з налепкай, што гэта матэрыял створаны замежным агентам. Я думаю, што вы чулі на Ютубе такія фразы і бачылі там гэта ў артыкулах нейкіх, карацей, ўсё ў іх там вельмі цікава. Не так цікава, як у нас усё яшчэ, але таксама даволі цікава. Ну і аднойчы яму патэлефанавалі вось літаральна нядаўна з выдавецтва «Эксмо» і сказалі, што, ну, Антон, давай уже якую-небудзь новую кніжку трэба выдаваць. І ён ім такі, типа, ў сэнсе, ну я ж замежны агент, вам як бы гэта можа быць не вельмі бяспечна. І яны сказалі, няважна, затое кнігі добра прадаюцца. Як кажуць, палітыкай, а бізнес па раскладзе. І сапраўды мне падаецца, што зараз у Расіі усе гэтыя палічкі ў кнігарнях, якія там павінны быць, што там кнігі павінны быць завешаныя ў іх, карацей, павінны быць паўсюль пазнакі, што гэта кнігі напісаныя агентамі гэтымі замежнымі. Вось гэта самыя папулярныя палічкі ў кнігарнях, як мне падаецца, дзе размешчаныя кнігі там якога-небудзь Акуніна, каго там яшчэ. Я, шчыра кажучы, не асабліва так глыбока ў тэме рускай культуры сучаснай, але кнігу Доліна «Эксмо» ўсё ж такі выдала. Ну і ўсё, давайце ўжо хутчэй, хаця прайшло ўжо хвілін 30, пераходзіць да літаратурных навін сакавіка і пачынаем з такой навіны, вельмі важнай для беларускай культуры. Як вы можете памятаць, у мінулым годзе, 15 верасня, адбылася прэм'ера спектакля «Дзікае паляванне караля Астаха», пастаўленая на сцэне лонданскага Барбікан. І гэты спектакль гэта сінтэз оперы, драматычнага тэатра, мультымедыа і жывой музыкі. І гэты спектакль паставіў свабодны тэатр. Гэта была неверагодна вялізная падзея, на якой сабраўся ўвесь бамонт, можна сказаць, у Лондоне. І цяпер гэтая пастаноўка прынесла яе стваральнікам намінацыю на Олів'е Эвордс. Гэта найвышэйшая прэмія брытанскага тэатра. І яе можна параўнаць з прэміяй Бафта для кіно і тэлебачання і з прэміяй Brit Awards для музыкі. Карацей, гэта такія вельмі значныя уплывовыя брытанскія прэміі. Уручэнне прэміі адбудзецца 14 красавіка, хутчэй за ўсё гэта акурат той дзень, у які падкаст выйдзе, таму у наступным выпуску Літнавін я ўжо буду вам расказваць, атрымала гэтая пастаноўка прэмію ці не атрымала. Ну і цяпер тая самая навіна, якую я ў пачатку анансавала як найбольш цікавую з усяго выпуска, гэта навіна крышачку скандальная, звязаная з дзяржаўным кнігавыданнем. І мы ўжо ў сяброўскім коле сваім трошкі гэтую навіну абмеркавалі, пасмяяліся, і цяпер нарэшце магу падзяліцца гэтай навіной з вамі, калі вы раптам яе прапусцілі. Рэч у тым, што ў выдавецтве «Мастацкая літаратура» у 2025 годзе запланаваны выхад кнігі маладой аўтаркі, якую завуць Вікторыя Кляўко. І гэты раман называецца «Вырай». І гэтае выданне адбудзецца дзякуючы таму, што Вікторыя перамагла ў літаратурным стартапе «Літап», які быў арганізаваны Міністэрствам інфармацыі. І пакуль што нічога асабліва скандальнага на першы погляд. Але цяпер я вам прачытаю словы аўтаркі, якая расказвае, пра што яе твор. Увага!
Хацелася расказаць гісторыю пра вяртанне дадому. Мая галоўная гераіня 17 гадоў таму эмігравала ў Германію ў пошуках лепшага жыцця. Прафесійна яна рэалізавалася, але асабістае жыццё, на жаль, не склалася. На парозе свайго 50-годдзя яна вымушаная вярнуцца ў родную вёску на поўначы Беларусі і праводзіць сваю маці ў апошні шлях. Там яна сутыкаецца з тым мінулым, ад якога так старалася ўцячы. Шмат чаго пераасэнсоўвае і ў выніку вяртаецца ў Беларусь, бо разумее, што яе месца тут. Блін, вось так і хочацца ўвесь гэты пафас разбавіць, сказаўшы ў канцы замест тут слова туць. Туць каля сэрца. Але адчуваеце, чым пахне ўся гэтая гісторыя? Мне гэтая гісторыя пахне балотнымі казкамі. І кніга Евы Віжнавец «Па што ідзеш воўча». І Вікторыя дзялілася ў сваім тэлеграм-канале урыўкамі з гэтага твора, і ў каментарыях ёй справядліва накідалі ў панамку, што што это такое, чаму кнігі такія падобныя. І Вікторыя сказала, што кнігу Віжнавец яна не чытала, яна не ведае сюжэту гэтай кнігі, і як бы наогул, маўляў, гэты сюжэт вельмі папулярны, ён проста лунае ў паветры, а тэмы і сюжэты ў літаратараў могуць перасякацца. Ведаеце, мне штосьці падаецца, што нейкая чарапашка трындзіць, бо я не ўпэўненая, што такое можа быць, хаця я цалкам усведамляю, што такія гісторыі здараліся, і бывала, што геніяльныя думкі прыходзілі розным людзям у галаву адначасова, як я не ведаю, там, з вынаходніцтвам радыё ці з чымсьці яшчэ. Але штосьці вельмі падазроным выглядае ўся гэтая сітуацыя. Калі ласка, напішыце ў каментарыях, што вы наогул думаеце наконт усёй гэтай гісторыі, ці сапраўды Вікторыя такая наіўная дзяўчына, якая не чытала Евы Віжнавец, не бачыла гэты твор, ніколі з ім не сутыкалася і проста абсалютна выпадкова напісала настолькі ж падобны твор. Цікава яшчэ было б зірнуць на гэты твор. Чакаю, калі ён выйдзе, праўда, гэта адбудзецца ў наступным годзе, яшчэ вельмі не хутка, ўжо ўсе як бы і забудуць пра гэтую гісторыю, але я мяркую, што калі мне трапіцца на вочы, я з задавальненнем у пэўнай ступені гэты твор прачытаю і, зразумела, раскажу пра яго вам. А там ужо і будзем глядзець, наколькі вялікае падабенства паміж гэтымі творамі, бо адна справа падабенства сюжэтаў, вось такога кароткага апісання, умоўна, анатацыі. Але наколькі твор будзе падобны ў рэчаіснасці, гэта мы ўжо даведаемся, калі кніга ўласна выйдзе. Ці знаёмае вам імя Францыска Скарыны? Нейкія дзіцячыя падводкі ў мяне атрымліваюцца. Тады наступнае пытанне. Ці ведаеце вы, у якім горадзе, відавочна, акрамя Піцера, жыў і тварыў Скарына? Таксама горад з 5 літар і пачынаецца на літару П. Такія вось жарты ўзроўню школьніка. Карацей, у Празе, дзе жыў і працаваў Скарына, урачыста адкрылі памятны знак на месцы яго друкарні. І сам уласна гэты знак у бруку ходніка Старамесцкай плошчы усталявалі яшчэ ў траўні мінулага года. І гэты помнік, знак, ён спалучае ў сабе сігнет Скарыны, гэта прамяністае сонца з прытуленым маладзіком, з лацінскім надпісам «Domus Severini Institutoris» – дом купца Севярына. І вось нарэшце адбылося нядаўна ўрачыстае адкрыццё гэтага своеасаблівага помніка, і калі я буду ў Празе зноў, я абавязкова завітаю паглядзець, бо ў мінулае сваё наведванне Прагі, гэта было вельмі даўно, у 2017 годзе хіба, я якраз там была ля памятнай дошкі першадрукару, якая вісіць у нейкім дворыку, і наколькі я памятаю, гэта проста дошка, якая вісіць у рандомным месцы, то бок ніякага дачынення менавіта да творчасці Скарыны гэтае месца не мае. Але фота я таксама далучу на Patreon у пост, можете паглядзець. Але я думаю, што для мяне і для многіх з вас Прага гэта ўсё ж такі больш горад, звязаны з Францам Кафкам. Вось Кафкі там сапраўды вельмі шмат. Таксама у мяне даволі шмат фотаздымкаў, прысвечаных яму мясцін, помнікаў, нейкіх шыльдаў, кавярняў, карацей, усяго-ўсяго. Вось Прага гэта так, горад Франца Кафкі і таксама яшчэ горад рамана Густава Майрэнка «Голем». Кніга Максіма Знака «Зекамерон» увайшла ў шорт-ліст брытанскай прэміі «Рэспублікі свядомасці», якой штогод ганаруецца мастацкая літаратура, выдадзеная невялікімі выдавецтвамі Великабрытаніі і Ірландыі. І кніга гэта аказалася сярод 5 шорт-лістараў. І вось якім чынам журы прэміі ахарактарызавала гэтую кнігу. Падманліва лёгкія, але моцныя гісторыі зняволенага беларускага юрыста і актывіста. Сапраўды важная кніга. Зноў жа, як у выпадку з дзікім паляваннем, будзем чакаць уручэння гэтай прэміі і спадзявацца, што беларуская літаратура, беларуская культура атрымае належную ацэнку на міжнароднай арэне. У сталіцы Туркменістана, у горадзе Ашхабад, дзе, дарэчы, нарадзілася мая бабуля, вось такі нечаканы цікавы факт. І там усталююць помнік Янку Купалу. І не просты помнік, а 5-метровы помнік.
і адкрыццё гэтага помніка адбудзецца ў межах святкавання ў Туркменістане 300годдзя з дня нараджэння паэта, зараз будзе вельмі складана, Махтумкулі Фрагі, неяк так гэта вымаўляецца. І ў кастрычніку яму там усталююць 60-метровы помнік, так што 5-метровы купала гэта наогул фігня ў параўнанні з 60 метрамі. І таксама на той жа алеі з'явяцца значна меншыя помнікі 25 прадстаўнікам замежных краін. І вось у тым ліку сярод іх будзе скульптура беларускага паэта. У чым логіка, у чым сэнс, я не ведаю, але няхай. З беларускімі літаратурнымі навінамі ўсё, цяпер мы паглядзім, што ж цікавага адбылося ў замежным літаратурным свеце ў мінулым месяцы. І там таксама ёсць навіны літаратурных прэмій, напрыклад, абвешчаны лонг-ліст міжнароднай букераўскай прэміі. Сёлета ў яго ўвайшлі 13 кніг, перакладзеных на ангельскую з 10 моў арыгінала: албанскай, галандскай, нямецкай, італьянскай, карэйскай, польскай, партугальскай, рускай, іспанскай і шведскай. І чвэрць кніг з гэтага спісу напісаныя паўднёва-амерыканскімі аўтарамі, якія прадстаўляюць Бразілію, Аргенціну, Перу і Венесуэлу. І шчыра кажучы, гэта адзін з самых літаратурна нецікавых для мяне рэгіёнаў. Але будзем чакаць уручэння прэміі, і потым, калі яе ўручаць, я вам абавязкова раскажу пра пераможцу. І вось я ўжо сказала, што Лацінская Амерыка для мяне не надта цікавы літаратурны рэгіён, але наступная навіна зноў пра яе. Аўтар 100 гадоў адзіноты, нобелеўскі лаўрэат Габрыэль Гарсія Маркес, дагэтуль адзін з найвядомейшых лацінаамерыканскіх пісьменнікаў, і ў сакавіку у яго выйшаў апошні раман «Убачымся ў жніўні». Нягледзячы на тое, што пісьменніка ўжо няма з намі, але пры жыцці, дарэчы, ён не хацеў выдаваць гэтую кнігу публікаваць, але вось пасля яго смерці кніга выйшла. І над гэтым творам Маркес працаваў ужо ў канцы свайго творчага і жыццёвага шляху, і праз стан здароўя ён цалкам не мог аддацца напісанню гэтай кнігі, і, як ён сам лічыў, ён не здолеў давесці задуму да ідэалу. І таму ён прыняў рашэнне гэтую кнігу не публікаваць. Ну і праз нейкі час ён памёр. Але сыны Маркеса праз 10 гадоў вырашылі ўсё ж такі парушыць волю бацькі, і гэтая кніга выйшла ў сакавіку, адбылася сусветная прэм'ера. І я, шчыра кажучы, не ведаю, як гэта каментаваць з этычнага пункту гледжання, таму што калі б мы заўсёды думалі пра этычны бок у такіх сітуацыях, то зараз мы б, напрыклад, не мелі творчай спадчыны Франца Кафкі, якую ён сам загадаў бы спаліць. І каму ад гэтага было б лепш? Чалавецтву, магчыма, і было б, бо, магчыма, у межах чалавецтва як бы творчасць Франца Кафкі нічога не вырашае, але наогул для нейкай культурнай спадчыны гэта вельмі важная рэч. Таму пачытаем, што там атрымалася ў Маркеса, паглядзім, што ж яму самому так не падабалася ў ягоным творы. Ну і цяпер крыху польскіх навін усё дзеля аднаго жарту. У 2023 годзе жыхары Польшчы пабілі рэкорд па чытанні кніг. Яны паказалі найлепшы вынік за апошнія 10 гадоў. Бо ўвесь гэты час статыстыка паказвала, што палякі чытаюць усё менш кніг. Але ёсць добрыя навіны. Справаздача Нацыянальнай бібліятэкі за мінулы год разбіла гэтую трывожную тэндэнцыю. І вынікі паказваюць, што летась палякі прачыталі максімум кніг за апошнія 10 гадоў. Цяпер увага, жарт. Ведаеце, хто пераехаў у Польшчу летась і хто любіць чытаць? Не хочется, конечно, паказваць пальцам, але мне падаецца, што я тут падымаю палякам узровень начытанасці. Можаце не дзякаваць. У польскую бібліятэку нават запісалася і актыўна штомесяц у яе хаджу. У Японіі прыдумалі кніжныя гатэлі. У Токіа ёсць гатэль сеткі Book and Bed, і гэта такая кніжная прастора для падарожнікаў, якія любяць чытаць і хочуць застацца сам-насам з улюбёнымі кнігамі. І гэта ўжо трэці гатэль сеткі, яны адкрытыя таксама ў гарадах Осака і Фукуока. І, мяркуючы па рэкламным відэа, унутры памяшканні не надта прасторныя. Але пры гэтым яны вельмі утульныя, гэта нешта такое сярэдняе паміж сакрэтнай схаванай бібліятэкай і старым дзедавым гарышчам з драўлянымі лесвіцамі і такім прыемным пахам кніжнага пылу. І ночу нумары такога гатэля каштуе, ў прынцыпе, няшмат, гэта 5000 йен, 10 каля 30 еўра, і таксама можна ў гэтую кніжную прастору прыйсці днём. Уваход каштуе 700 йен, гэта 4-5 еўра ў гадзіну. І таксама трэба будзе зрабіць не менш за адзін заказ у кавярні. І ў гэтай кавярні нават ёсць ежа, меню даволі разнастайнае, там і сэндвічы, і дэсерты, нейкія напоі, карацей, можна і паесці, і пачытаць. Але ведаеце, мяне, шчыра кажучы, нават паводле апісання гэта ўсё не надта прываблівае, бо я магу дома пачытаць і дома паесці.
4 невядомыя раней апавяданні стваральніка Вінні-Пуха Алана Мілна былі знойдзеныя ў архіве пры Тэхасскім універсітэце амаль праз 70 гадоў пасля смерці аўтара. Рукапісы знайшла Бекі Браўн з Curtis Brown Heritage, эксперт па літаратурных маёнтках і агент маёнтка Мілна. І трошкі раскажу вам пра сюжэты гэтых твораў. Першае апавяданне мае назву Happy Ever After і распавядае яна пра спаборніцтва, якое запусціў часопісны магнат на самую шчаслівую шлюбную пару. І выйгралі гэтае спаборніцтва 2 пары, і пасля яны адправіліся ў рэкламны тур. Але ў канцы гісторыі высвятляецца, што абедзве пары не такія ўжо і шчаслівыя. Другое апавяданне, якое называецца «My Dear Vincent», яно ўяўляе сабой фрагмент няскончанай крымінальнай гісторыі, напісанай у стылі раманаў пра Шэрлака Холмса. Трэцяе апавяданне пад назвай «The Southey Manuscript» апісвае знаходку ў азёрным краі дакумента, які змяшчае гумарыстычны верш, у якім размаўляюць знакаміты паэт Уордсворт і персанаж па імені Херык. І чацвёртае апавяданне называецца «In It Together», пабудавана на размове паміж двума мужчынамі, прычым адзін з іх усё больш хвалюецца праз тое, што другі ўвесь час пытаецца, што здарылася. Для мяне найбольш цікава гучыць першае апавяданне пра гэтую шлюбную пару, якая насамрэч не так і добра жыве. Вось, але, магчыма, трэба будзе пачытаць, бо гэтыя ўсе гісторыі ўключаныя ў новы поўны зборнік апавяданняў Мілна, які быў апублікаваны ў лютым гэтага года. Проста я наогул нічога, акрамя Вінні-Пуха, або ў беларускім перакладзе Вінні-Пыха, не чытала ў Мілна і наогул не ўяўляю, што ён можа пісаць нешта і для дарослых. Вось цікава было б на гэта зірнуць, бо калісьці ў мяне было такое адкрыццё з Роальдам Далем, які нам усім вядомы пераважна як аўтар дзіцячай літаратуры. Ён напісаў знакамітую кнігу «Чарлі і шакаладная фабрыка», таксама ў яго процьма іншых цікавых дзіцячых знакамітых твораў, але для мяне было адкрыццё, калі я даведалася, што Даль таксама пісаў і для дарослых. Я прачытала адзін з яго зборнікаў апавяданняў, і гэта было даволі незвычайна, таму, магчыма, з Мілнам таксама адбудзецца нейкае цікавае адкрыццё. Памятаеце, у адным з мінулых выпускаў літнавін я вам расказвала пра тое, што жабу з ружовымі вачыма назвалі ў гонар Толкіна. І далей у нас будзе навіна падобнага кшталту, бо гіганцкую дагістарычную чарапаху назвалі ў гонар персанажа Стывена Кінга. Навукоўцы знайшлі ў Бразіліі акамянеласці гіганцкай прэснаводнай чарапахі, якая жыла больш за 10 000 гадоў таму, і чарапаху гэтую назвалі Пелтацефалус матурин. У гонар персанажа кніг Стывена Кінга гэта вялізнае старажытнае стварэнне па імені Матурин, якое сустракаецца ў раманах Яно 11-22-63 і ў цыкле «Цёмная вежа». У наступным годзе спаўняецца 250 гадоў з дня нараджэння брытанскай пісьменніцы Джейн Остэн. Вы можете пачытаць яе па-беларуску. У перакладзе Ганны Янкуты ў нашым выдавецтве выходзіла кніга «Пыха і перадузятасць». А сама Джейн Остэн пахаваная ў паўночным нефе Вінчэстэрскага сабора пад мемарыяльным каменем. І да гэтай памятнай даты, да 250-годдзя, побач з саборам запланаваная устаноўка прыгожай статуі пісьменніцы. Але на сустрэчы з грамадскасцю, калі абмяркоўвалі неабходнасць усталёўкі гэтай статуі, прагучалі такія асцярогі, што гэта можа прывесці да дыснеіфікацыі месца пакланення і стане магнітам для турыстаў, якія жадаюць зрабіць селфі. Вось, дарэчы, даведалася з гэтага артыкула, чытаючы гэтую навіну, такі цудоўны тэрмін дыснеіфікацыя, або таксама ўжываецца тэрмін дыснеізацыя. І гэта мае непасрэднае дачыненне да Дыснею. Карацей, гэта такі сацыялагічны тэрмін, які апісвае працэс камерцыйнага пераўтварэння рэчаў ці навакольнага асяроддзя ў нешта спрошчанае, кантраляванае, бяспечнае, што нагадвае брэнд Disney. Напрыклад, яго медыйныя прадукты, ягоныя паркі забаў і гэтак далей. І экспертка па творчасці Остэн Элізабет Праўдман выказала такое меркаванне, што сама пісьменніца не ўхваліла б стварэнне статуі і шуміху вакол яе, таму што яна казала, што мы не ведаем, як выглядала Джейн Остэн, але яна была вельмі закрытым чалавекам і пагарджала публічнасцю. Але ведаеце, тут мы зноў звяртаемся да этычнага пытання з выданнем кніг людзей, якія не хацелі, каб іх кнігі выдаваліся пасля смерці. Тут падобная сітуацыя, чалавек памёр і як быццам ён больш не мае ніякага ўплыву на тое, што адбываецца з яго творчасцю або з успрыманнем яго асобы. І вось так і тут, што Джейн Остэн, яна ўжо не ўбачыць гэтага, яна не пракантралюе гэта, яна не выкажацца на гэты конт. Таму мне падаецца, што няма нічога страшнага ва ўсталяванні помніка ці статуі.
А яшчэ я вам у літнавінах люблю расказваць пра розныя дзіўныя аўкцыёны. Калі за вялікія сумы грошай прадаюць розныя прадметы, так ці інакш звязаныя са светам літаратуры. Ці то лісты пісьменнікаў, ці то нейкія друкарскія машынкі і кавалкі рукапісаў, ці проста нейкія прадметы, якія калісьці належалі пісьменнікам. Дык вось, мокрая кашуля Коліна Фёрта з экранізацыі рамана Джейн Остэн «Пыха і перадузятасць» прадаецца за 20 000 фунтаў стэрлінгаў. Мы плаўна перацяклі з адной навіны пра Джейн Остэн да другой. І вось адзенне, якое насіў акцёр у экранізацыі 1995 года, прадаецца на аўкцыёне ўдвая даражэй, чым чакалася. Гэта кашуля, у якой Колін Фёрт, які граў ролю містера Дарсі ў гэтым творы, ён бег па мокрым полі пасля купання ў возеры. І гэтую кашулю спачатку ацанілі ў прыкладна 7 або 10 000 фунтаў стэрлінгаў, а потым у выніку прадалі за 20 000. І я проста хачу паглядзець у вочы пакупніку. Проста што кіруе такімі людзьмі, і мне цікава, сапраўды цікава, без нейкіх там здзекаў, якую каштоўнасць для іх мае гэтая рэч. Але мне здаецца, што гэта штосьці накшталт таго, як купляць вось той самы знакаміты світер Курта Кабэйна, у якім ён выступаў на MTV Unplugged. Гэта нешта такое з раздзелу фанатызму, які я ў прынцыпе магу зразумець. Але мокрая кашуля з экранізацыі гэта такі даволі пікантны літаратурны элемент. Далей будзе навіна трошкі ў стылі бадзі-хорар. Гарвард выдаліць вокладку з чалавечай скуры з кнігі 19 стагоддзя. Універсітэт сцвярджае, што першы ўладальнік кнігі французскага пісьменніка ўзяў скуру з памерлай пацыенткі без згоды. І гэтая кніга пад назвай «Лёсы душы» захоўвалася ва універсітэцкай бібліятэцы з 1930-х гадоў, але увагу сусветнай грамадскасці яна прыцягнула толькі 10 гадоў таму, калі тэсты пацвердзілі, што яна была пераплеценая чалавечай скурай. Кніга была напісаная Арсенам Усеем, гэта французскі раманіст. У сярэдзіне 1880-х гадоў ён яе напісаў як разважанне аб прыродзе душы і жыцця пасля смерці. І першы ўладальнік кнігі, французскі лекар, пераплёў гэтую кнігу чалавечай скурай, і Гарвард сцвярджае, што лекар узяў гэтую скуру ў памерлай пацыенткі бальніцы, у якой ён сам працаваў, без яе згоды. Навіна, вядома, цікавая. Я проста хацела паглядзець на тое, як можа выглядаць кніга, пераплеценая чалавечай скурай. Гэта цікава, чым яе трэба было апрацаваць. Гэта хіба нейкія такія штукі, як пры бальзаміраванні трупа, магчыма, штосьці такое. Карацей, уяўляць гэта вельмі страшна, але чалавечы мозг такая штука, што ўсе падобныя брыдкія рэчы нам адначасова і брыдкія, і цікавыя. Таму цікаўнасць мяне не пакідае, было б вельмі цікава пагугліць, паглядзець, як гэтая кніга выглядае. Ну і апошняя навіна, якая адбылася літаральна зусім нядаўна, днямі, яна не адносіцца да сакавіка, але яна мусіла адбыцца ў сакавіку, таму я яе вам расказваю, бо далей ужо гэта будзе так, магчыма, трошкі забудзецца і будзе неактуальна. Рэч у тым, што нядаўна на расійскім кніжным рынку з'явілася навінка, кніга, пра якую я вам ужо, магчыма, пражужжала ўсе вушы за апошні час, таму што гэта адна з найлепшых кніг, што я чытала ў мінулым годзе, і гэта кніга Рэбекі Куанг, якая называецца «Yellow Face». І чаму я звяртаю ўвагу раптам на рускае выданне, бо рэч у тым, што пасля таго, як кніга выйшла, а выйшла яна прыкладна са спазненнем на месяц, бо яна, здаецца, мусіла выйсці па-руску яшчэ 12 сакавіка, быў старт продажаў запланаваны, але выйшла вось толькі дзесьці літаральна некалькі дзён таму ці тыдзень таму, карацей, у пачатку красавіка. І многія людзі, якія вельмі чакалі гэтую кнігу, таму што яна сапраўды сусветны бестселлер. Яна дагэтуль у топе продажаў у многіх краінах, яна паўсюль актыўна чытаецца, і таму ў Расіі таксама зразумела, што яе вельмі чакалі. Ну і калі гэтая кніга выйшла, многія вядомыя асобы, літаратурныя крытыкі або проста кніжныя блогеры кінуліся яе чытаць, і што яны там убачылі? Яны убачылі абсалютна дзікі пераклад. Я бачыла урыўкі тэксту, кавалкі параўнання арыгінальнага тэксту з тэкстам перакладу, і у мяне толькі адно пытанне. Навошта? Навошта гэта выдалі? І якім чынам? Ужо зразумела, выдавецтва Эксмо, якое выдала гэтую кнігу, там пачало апраўдвацца, штосьці там каціць бочкі на рэдактара, але сэнс у тым, што гэтую кнігу пераклаў чалавек, які вельмі мала разумее у тым, як трэба перакладаць кнігі. І, ведаеце, не хочацца неяк крыўдзіць чалавека, але
пераклад гэтай кнігі мала таго, што ён атрымаўся вельмі няякасным, калі чалавек думае, што ён самы разумны і будзе ўстаўляць рускія такія вось тыпова рускія фразеалагізмы туды, дзе гэта не трэба, ці нейкія расійскія жарты сабе дазваляе, бо кніга пра азіяцкую культуру ў тым ліку, і там ёсць такія пэўныя жарцікі на мяжы. І вось калі чалавек, я хацела першапачаткова, вось пра што я пачала казаць, каб яго не пакрыўдзіць, я хацела назваць яго старпёрам. Гэта банальна той выпадак, калі старпёр бярэцца перакладаць кнігу, якая напісаная на даволі маладзёжныя тэмы. І я не кажу, што гэта тая кніга, якую не могуць чытаць людзі старэйшага пакалення. Не, яны могуць яе чытаць, але старпёр, каб вы разумелі, гэта не ўзрост. Старпёр — гэта стан душы, і ты можаш у 20 гадоў быць старпёрам. І калі чалавек перакладае такую рэч, як bubble tea, у рускім перакладзе гэта гучыць як чаі з пузырькамі, у мяне вельмі шмат пытанняў да гэтага чалавека і да таго, навошта ён бярэцца перакладаць сучасныя кнігі, калі ён наогул не арыентуецца ў сучаснай масавай культуры і не ведае, што такое bubble tea, і не ведае, што bubble tea не перакладаецца. І таксама там яшчэ процьма нюансаў, напрыклад, калі ён згадвае TikTok, бо гэта кніга, я ўжо 100 разоў вам расказвала сюжэт гэтай кнігі, гэтая кніга пра нашу з вамі сучаснасць, пра нашу з вамі масавую культуру, і ў ёй згадваюцца такія рэчы, як TikTok, Twitter і іншае. І калі перакладчык перакладае штосьці накшталт «Сообщение в ТикТоке завирусилось», я думаю, ё-моё, ты хоць раз быў у ТикТоку? Ты наогул хоць раз адкрываў гэтае прыкладанне, каб паглядзець, што там адбываецца? Якое, сообщение в ТикТоке? Якім чынам яно можа завірусіцца? Гэта проста жах, гэта сапраўды пекла, і там процьма момантаў нават звязаных не з тым, што ён не ведае нейкі сучаснай рэаліі, а проста з тым, што ён перакладае, я не ведаю, выбачаюся, дупай. Інакш гэта немагчыма патлумачыць. Калі раптам нататнікі Малескін у яго ператвараюцца ў ноутбукі, там штосьці было пра тое, што нейкія брэнды знакамітых ноутбукаў. Так, па-ангельску ноутбук — гэта нататнік, гэта не тое ж самае, што лэптоп. І я думаю, што слова Малескін ужо шмат каму наводзіць думкі пра нататнікі, бо гэта такая даволі вядомая рэч. І як згадала адна блогерка ў кніжным аглядзе гэтага перакладу, які я глядзела, што Малескін само за сабой ужо цягне гэтыя сэнсы, і калі вам сказаць Малескін, вы зразумееце, што гэта нататнік. Можна, у прынцыпе, нават у перакладзе не дадаваць там умоўна, што яна пісала ў нататніку Малескін. Можна напісаць «яна пісала ў сваім Малескіне». І ўсе ведаюць, што гаворка вядзецца пра нататнік, бо гэта адзін з найпапулярнейшых у свеце нататнікаў, брэндаў нататнікаў, якімі карысталіся многія знакамітыя літаратары. Карацей, гэта была ваша улюбёная рубрыка «У нас ты гарыць і нас ту бамбіць». Я вельмі хачу пачытаць гэты рускі пераклад, таму што, як вы ведаеце, я вельмі люблю параўноўваць пераклады з арыгіналамі, неважна пераклады на якую мову, на даступную мне мову, на якой я магу ацаніць якасць перакладу, то бок гэта беларуская мова, можа быць руская мова, не ведаю, па-ўкраінску я таксама хіба магу пабачыць нейкія праблемкі ў тэксце. Але рэдактар выдавецтва ўжо сказаў, што гэтую кнігу адправіць на дапрацоўку, што, маўляў, рэдактар яшчэ з ёй папрацуе, яны пераробяць версію электронную і аўдыё, выпусцяць новы наклад перапрацаванай кнігі, і ў мяне зноў жа толькі адно пытанне. А чаму не зрабіць якасна з першага разу? Вы ж разумееце, што гэта патэнцыйны хіт. Гэта не чарговая прахадная кніга, якіх выдавецтва Эксмо штампуе проста мільёны. Гэта кніга, якая стане ў пэўнай ступені падзеі ў літаратурным свеце. Чаму б трошкі не замарочыцца і палепш не папрацаваць над гэтай кнігай? Замест таго, каб потым траціць грошы і перавыдаваць яе, яшчэ адзін наклад рабіць. Гэта ўсё вельмі складанае, незразумелае мне паняцці, але калі мне знойдзецца дзе-небудзь электронка гэтай кніжкі, я з вялікім задавальненнем азнаёмлюся, пачытаю і параўнаю. І вы памятаеце пра маю мару, якую я ўжо не раз агучвала, перакласці гэты раман. Трымайце гэтую думку ў галаве. А цяпер звяртаемся з вамі да навінак беларускага кнігавыдання ў Беларусі і за яе межамі. І пачынаем мы з выдавецтва Хок-Рот Мінск, у якім выйшла новая кніга беларускага паэта Дмітрыя Строцава. Я не ведаю, як гэта правільна прачытаць па-чэску, поэтыцка рэпортаж, неяк так. І ў гэтую кнігу ўвайшлі пераклады ягоных вершаў на чэшскую мову. І вось што пра кнігу ў Фейсбуку паведаміў сам аўтар. З 2020 года збіраліся чэшскія пераклады, пакуль іх не сабралася дастаткова.
Апошнім імпульсам для выдання кнігі паслужыў пераклад паэмы Вулей, які нечакана для мяне зрабіла Марцыя Патон. У зборнік увайшлі абраныя пераклады вершаў, напісаных у жанры сведчання паэтычнага рэпартажу. Ведаеце, гэта заўжды вельмі радасна, калі творы беларускіх літаратараў з'яўляецца ў перакладах на замежныя мовы. І далей у сённяшнім выпуску будзе яшчэ адна такая прыемная навіна. З друку выйшаў дзіцячы спеўнік фалькларыста Антона Грыневіча. Дакладней, гэта перавыданне таго самага спеўніка, які выдаваўся амаль 100 гадоў таму. Кніга гэта унікальная, паколькі гэта першы спеўнік для дзяцей, складзены з беларускіх народных песень, якія фалькларыст Антон Грыневіч збіраў з 1905 па 1924 год у розных кутках Беларусі. І ў гэты спеўнік увайшлі 33 творы з мелодыямі. Гэта песні, прыпеўкі, калыханкі і забаўлянкі. Кніга вельмі прыгожая, яна вельмі стылёва аформленая, такая даволі яркая, прыемна трымаць яе ў руках. І гэтая кніга ёсць у продажы ў нас у кнігарні Кнігаўка, і таксама можна яе заказаць онлайн з сайта кнігаўка.com і таксама ў нас на Алегра. Каманда онлайн-часопіса «Таубін» і шведскае выдавецтва «Аріэль Фёрлак» выпусцілі зборнік украінскай паэзіі ў перакладах на беларускую мову пад назвай «Пра словы і цішыню між імі». У аснове кнігі падборкі украінскай паэзіі, якая публікавалася на сайце часопіса «Таубін». І гэтая кніга таксама даступная ў нас у продажы ў кнігаўцы. Гэта вельмі прыгожае, такое прыемнае навобмацак выдання. Са зместам я яго яшчэ не знаёмілася, але вельмі цікава будзе пачытаць, бо я так разумею, што гэта такія вельмі актуальныя творы, сучасныя украінскія, у тым ліку, я думаю, што шмат з іх будзе прысвечана і тэме вайны. Такое пачытаць вельмі цікава, бо я вельмі люблю украінскую літаратуру, наогул украінскую паэзію. Ну, як бы не жаданом адзіным хочацца пачытаць ужо чагосьці іншага з украінскай літаратуры. Ну і што ж выйшла ў нашым выдавецтве, у выдавецтве Янушкевіч за сакавік у нас выйшла адразу 3 кнігі. Першая з іх гэта кніга падлеткавая, кніга фантазійная, гэта працяг вольнераў Валерыя Гапеева, частка другая пад назвай «Бясконцы дзень». Першая кніга «Вольнеры пра 200» выходзіла ў нас летась, я ўжо прачытала гэтую кнігу, таму цяпер я прачытаю другую і тады ўжо раскажу вам адразу пра абедзве, бо так будзе лагічна, як мне падаецца. І першую кнігу я правіла чытачам 10 гадоў з 13-14. Яна як бы падлеткавая, але там няма ніякіх такіх складаных рэчаў або нейкіх сюжэтных штук, якія б я не раіла чытаць дзецям маладзейшага ўзросту. Наша зусім дзіцячая навінка – гэта польскі бестселлер аўтаркіЦіны Азевіч з ілюстрацыямі Александры Заенц. І кніга называецца «Што робяць пачуцці». Пераклала з польскай мовы яе Марыя Пушкіна. І я гэтую кнігу адкарэктавала, і гэта была самая лёгкая карэктура ў маім жыцці, таму што тэксту ў суме ў гэтай кнізе менш, чым на старонку А4. Абажаю карэктуру дзіцячых кніг. Ну а калі казаць уласна пра кнігу, то ў Польшчы яна проста суперхіт. Яна выйшла ў выдавецтве «Две сёстры», і ў іх гэтая кніга проста бестселлер. Мы хадзілі да іх у варшаўскую кнігарню знаёміцца, мы заносілі туды асобнікі беларускага выдання, і там у кнігарні вельмі шмат рознага мерча, прысвечанага менавіта гэтай кнігі. Дакладней, гэта серыя кніг, там ёсць іншыя часткі кнігі, якія працягваюць расказваць пра пачуцці. І там ёсць шоперы, нататнікі, паштоўкі, закладкі, карацей, процьма ўсяго, што звязана з гэтай кнігай, з карцінкамі з гэтай кнігі. Таму, калі у вас ёсць дзеці 4+, з якімі вы б хацелі паразмаўляць пра розныя пачуцці, паразмаўляць пра розныя эмоцыі, то гэтую кнігу я вам параіла б. Вы можете купіць беларускае выданне, і калі вам зойдзе, калі дзецям зойдзе, то можете наведаць выдавецтва «Две сёстры», іх кнігарню, дарэчы, вельмі утульнае, мілае месца, дзе можна не толькі купіць кнігі, але і таксама папіць кавы, гарбаты і розных напояў. І ў іх ёсць не толькі дзіцячыя, але таксама і дарослыя кнігі, наогул проста шыкоўная літаратурная падборка. Карацей, вы можете іх наведаць і там ужо закупіцца розным тэматычным мерчом. Можете купіць нататнік, можете купіць паштоўку ці шопер, але чытайце ўсё ж такі беларускае выданне, вось так ні на што не намікаю, як бы. Але гэта сапраўды вельмі прыгожая кніга, бо мне падаецца, што ілюстрацыі нават дарослых не пакінуць раўнадушнымі. Ну і наша апошняя навінка, якая выйшла зусім нядаўна, гэта навуковая манаграфія «Бел-чырвона-белы. Сцяг, нацыя, ідэнтычнасць». І ў прынцыпе з назвы гэтай кнігі ўсё зразумела. Гэта гісторыя нашага нацыянальнага сцяга.
Кніга, напісаная калектывам аўтарам, чытаецца яна даволі лёгка, таму падыходзіць да чытання не толькі спецыялістам-гісторыкам. Можна чытаць любому чалавеку, таму я магу нават сказаць, што гэта кніга навукова-папулярная. І яна папулярная яшчэ ў іншым сэнсе, у тым сэнсе, што ў нас бясконца яе заказваюць, вельмі вялікі попыт на гэтую кнігу. У першы дзень продажаў мы распрадалі 100 асобнікаў, гэта сапраўды вялікі поспех, як быццам бы гэта, не веду, Гарры Потэр, Вядзьмар, штосьці такога кшталту. Таму вельмі прыемна, што людзі цікавяцца нашай гісторыяй, і гэтая кніга проста, якую важна мець у кожнай бібліятэцы хатняй, таму што яна яшчэ эстэтычна прыгожая, яе проста прыемна мець на паліцыі. Гэта цвёрдая вокладка, каляровая ілюстрацыя, яна вельмі прыгожа зверстаная. Таму таксама мая гарачая рэкамендацыя, і не, гэта не таму, што я працую ў выдавецтве Янушкевіч. Я, між іншым, нашы кніжкі не толькі хвалю. Цяпер да сакавіцкіх навінак ад выдавецтва Гутенберг, у якім выйшла кніга вершаў польскай паэткі і нобелеўскай лаўрэаткі Віславы Шымборскай у беларускім перакладзе. Кніга называецца «Партрэт з памяці». Яна таксама ўжо ў продажы ў нас у кнігарні «Кнігаўка» і на сайце. І гэта зборнік вершаў, у якім змяшчаюцца пераклады нашых найлепшых паэтаў і паэтак, таксама перакладчыкаў і перакладчыц. Уклаў гэтую кнігу Андрэй Хадановіч. У выдавецтве «Тэхналогія» выйшла кніга з цудоўнай назвай з адсылкай да серыяла «Love, Death and Robots». Называецца кніга «Каханне, смерць, пачвары. Скандынаўскія народныя балады». Гэта першы зборнік скандынаўскіх народных балад, якія па-беларуску перастварыў Яўген Папакуль. Вам вядомы гэты чалавек па перакладах такіх твораў, як «Эда», «Песні пра багоў», «Песні пра герояў», вось гэта вось усё. І творы ў гэтым зборніку перакладзеныя з 6 моваў. Гэта шведская, дацкая, нарвежская, фарэрская, ісландская і норн. І таксама яны суправаджаюцца, гэтыя тэксты, арыгінальнымі тэкстамі. Калі вы цікавіцеся Скандынавіяй, цікавіцеся творчасцю гэтага рэгіёну, для мяне наогул тое, што Яўген валодае гэтымі мовамі і можа з іх перакладаць, выглядае як некая суперздольнасць, якой я б таксама хацела валодаць, таму што гэта вельмі прыгожыя, цікавыя мовы і вельмі прыгожы, цікавы, трошачкі такі загадкавы таямнічы рэгіён Скандынавія. Таму, калі вам цікава, то ў апісанні да выпуска будзе спасылка на пакупку гэтай кнігі. Яна ёсць у продажы ў нас у кнігарні «Кніжная шафа», ужо не ў кнігаўцы, а ў кніжнай шафе ў Мінску. А ў выдавецтве «Папуры» ў мінулым месяцы выйшла чарговая, проста неверагодна прыгожая навінка. Гэта кніга Яна Баршчэўскага «Шляхціц завальня або Беларусь у фантастычных апавяданнях» з ілюстрацыямі Лізаветы Лянкевіч. Яна вам ужо вядомая па цудоўных папярэдніх супрацах з выдавецтвам «Папуры». Гэта і «Палескія Рабінзоны», і «Новая зямля». Гэта неверагодна цудоўна прыгожыя кнігі, таксама «Акадэмія доктара Клякса» Яна Бжэхвы. І вось цяпер сваімі ілюстрацыямі Лізавета упрыгожыла яшчэ адзін твор нашай класікі. Я з задавальненнем запрашу сабе з Мінска гэтую кнігу, каб мне хутчэй яе прывезлі, бо я ўжо хачу перачытваць. Я, дарэчы, даўно збіралася перачытаць гэтую кнігу, але неяк усё не было нейкага адпаведнага настрою. Ну а цяпер, маючы такое прыгажэннае выданне, я проста не маю маральнага права яе не перачытаць гэтую кнігу. Так што з задавальненнем чакаю, калі мне яе прывязуць. Здаецца, спадзяюся, я расказала пра ўсе кнігі, якія выйшлі ў Беларусі за яе межамі ў мінулым месяцы. Але калі я забылася на нейкую кнігу, то, калі ласка, напішыце мне пра гэта ў каментарыях, я яе згадаю ў наступным выпуску. Ну а цяпер мы звернемся да анонсаў беларускага кнігавыдання, бо таксама цікава, што ж там выйдзе ў хуткім часе ў нашай літаратуры. І першая кніга – гэта азбука на 24 мовах, якую для сваёй дачкі стварыў беларускі дызайнер Дмітрый Бука. І сярод 24 моў, зразумела, ёсць і беларуская. І наогул Дмітрый займаецца дызайнам кніг і сёлета нават заснаваў уласную дызайнерскую студыю «Буко», якая спецыялізіруецца на кнігах і іншай выдавецкай прадукцыі. І акурат першым праектам гэтай студыі стала такая цікавая азбука. І асаблівасць гэтай азбукі ў тым, што кожнае слова ў ёй пададзена на 24 мовах. І трэба было шукаць словы, якія б ва ўсіх гэтых мовах пачыналіся з адной і той жа літары. Вось, напрыклад, слова «банан», якое па-беларуску, па-руску, па-украінску, па-польску, па-ангельску, нават па-венгерску пачынаецца з літары «Б». І гэтая кніга яшчэ не выйшла з друку, але вы ўжо можаце аформіць на яе папярэдні заказ. Я вам пакідаю спасылку ў апісанні да выпуска.
Выдавецтва Пфляумбаум анансавала выхад кніг Евы Віжнавец і Вальжыны Морт у перакладах на польскую мову. У выдавецтве паведамілі пра падпісанне дамоў на пераклад. І пакуль што невядома, калі будуць самі кнігі, але раз заключаныя дамовы, то праца па перакладзе хутчэй за ўсё ўжо вядзецца. Таму няхай польскія чытачы чакаюць гэтыя знакавыя творы беларускай літаратуры. Далей раскажу, якія менавіта. У перакладзе вядомага польскага паэта Богдана Задуры рыхтуецца кніга паэзіі Вальжыны Морт «Песні для мёртвых і ўваскрэслых». Ну а над раманам Евы Віжнавец «Па што ідзеш воўча» працуе перакладчыца Малгажата Бухалік. Кнігі выйдуць у выдавецтве «Колегіум Еўропы Всходняй». Беларуска з Новай Зеландыі напісала кнігу пра жыццё на Палессі. На кнігу абвешчаны краўдфандынг, які будзе працягвацца 2 месяцы, і кніга рассылацца будзе ў канцы мая ў чэрвені. Спасылка на краўдфандынг у апісанні да выпуска, а спачатку я нарэшце ўсё ж такі мушу расказаць, што гэта за кніга, бо чо-то я не з таго пачала. Карацей, кніга напісаная аўтаркай беларускай Голяй, якая нарадзілася і вырасла на Палессі ў вёсцы Опаль, а цяпер яна жыве ў Новай Зеландыі. Кніга мае вельмі незвычайную назву «Моя баба, директор морга». Я не ведаю, ці правільна я прачытала, але неяк так. Дзяўчына вядзе свой блог пра палескую культуру і мову, а ў кнізе яна апісала жыццё вёскі, якая знаходзіцца дзесьці на Палессі ў Брэсцкай вобласці. Там гоняць самагон, капаюць бульбу, абмяркоўваюць палітыку і паўсядзённасць, і ўсё гэта на сваёй паляшуцкай мове. І ў гэтай жа вёсцы жыве галоўная гераіня кнігі баба Маня, якую ўсе завуць дырэктарам морга, таму што яна ведае ўсё пра тое, як правільна пахаваць чалавека. Вельмі карысная веда, як мне падаецца. Ну а Голя ведае гэтую бабу Маню лепш за астатніх, таму што яна ўласна яе ўнучка. Як сцвярджае аўтарка, твор збольшага аўтабіяграфічны, і для мяне ён гучыць проста супер цікава. Так што абавязкова паўдзельнічаю ў краўдфандынгу і раю вам таксама. Можете паглядзець, спасылка будзе ў апісанні да выпуска. Як выглядае гэтая кніга, яна мала таго, што цікавая паводле апісання, паводле сюжэту, яна яшчэ і вельмі стылёва і прыгожа аформленая. Таму звярніце ўвагу на гэтае выданне. Выдавецтва Гутенберг анансавала адразу некалькі цікавых кніг. Напрыклад, у іх пачалася перадзамова на другую кніжку вершаў Андрэя Скурко з малюнкамі Волі Кузьміч. Першая кніжка была пра машынкі, а другая называецца «Стукі-грукі, што за гукі». У кнізе 12 гісторый пра інструменты, сярод якіх малаток, дрыль, рубанак і іншыя. Гэта кніжка «Кардонка», у ёй 16 старонак, яна даволі вялікага фармату і выйдзе на 1 траўня. А да 1 траўня па папярэднім заказе яе можна купіць па самай-самай нізкай цане. Далей яна будзе на 10 злотых даражэй. Спасылку на папярэдні заказ я вам пакідаю ў апісанні да выпуска. Яшчэ адзін папярэдні заказ у выдавецтве Гутенберг – гэта папярэдні заказ на новую кнігу Алеся Белага, якая называецца «Самы цымус. Смакі беларуска-габрэйскай кухні». І гэта кніга адначасова і пра беларускую, і пра габрэйскую кухню. Дакладней, як сцвярджаецца ў анатацыі, пра кухню 3 гістарычных персанажаў, што да пары жылі на адной зямлі – селяніна, пана, местачковага рамесніка і гандляра. У кнізе змешчаныя 15 нарысаў і некалькі дзесяткаў арыгінальных рэцэптаў ад выдатнага знаўцы гістарычнай кухні Алеся Белага. Папярэдняя дата выхаду кнігі 25 красавіка, і таксама вы можете па самай нізкай цане аформіць папярэдні заказ на сайце Гутенберг. Зноў жа спасылка ў апісанні да выпуска. Яшчэ адна навінка выдавецтва Гутенберг, якая на момант, калі выйдзе гэты падкаст, ужо хіба выйшла з друкарні, гэта кніга Сашы Філіпенкі «Былы сын». Гэта ўпершыню Александр Філіпенка выдаецца на беларускай мове. Такая трошку гістарычная падзея. І рэч у тым, што ў выдавецтве выйдзе адразу 2 яго кнігі. Трошкі пазней будзе кніга «Крэмулятар». Гэта апошні раман Філіпенкі, які выходзіў у мінулым годзе. Таму вось у красавіку ўсіх фанатаў гэтага пісьменніка чакае адразу 2 беларускія навінкі ўпершыню Сашы Філіпенка па-беларуску. Ну і, вядома, не магу не згадаць анонсы выдавецтва Янушкевіч, таму што таксама шмат цікавага вас чакае ў нашым выдавецтве. Напрыклад, у нас наступны месяц будзе праходзіць пад знакам Альгерда Бахарэвіча, таму што мы рыхтуем, па-першае, перавыданне «Сабак Еўропы», па-другое, перавыданне рамана «Дзеці аляндаркі», які 10 гадоў таму выходзіў у выдавецтве Галіяфы вельмі-вельмі даўно. Ну і таксама навінка Альгерда Бахарэвіча, раман «Капітан лятучая рыба», прыгодніцкі твор, такі не зусім дарослы, я б сказала, таксама хутка выйдзе ў нашым выдавецтве.
Таму калі вы чакалі перавыданняў, калі вы чакалі навінку, то ўжо зусім хутка. Дарэчы, з 19 па 21 красавіка у Беластоку на стадыёне Мейскім пройдзе кніжны кірмаш, на якім будзе прысутнічаць наша выдавецтва ў асобе Андрэя Мікалаевіча, і ўжо там можна будзе купіць перавыданне сабак Еўропы. Таму калі вы даўно палявалі на гэтую кнігу, але яна была такой няўлоўнай для вас, то вось у вас ёсць магчымасць. Пазней, зразумела, яна з'явіцца і ў нас у інтэрнэт-краме, але калі вы хочаце атрымаць яе літаральна ў першыя ж дні пасля выхаду, то запрашаю вас у Беласток. Наогул запрашаю, калі вы з Беластоку, калі ласка, прыходзьце на наш стэнд на выставе. Таксама у нас запланаваны на бліжэйшы час перавыданне кніжак, якія ўжо даўно пазаканчваліся, якія вы хацелі таксама купіць, але не паспелі. Вось цяпер у вас ізноў з'явіцца такая магчымасць. Гэта і «Я прыйду за табой у аўгусце», і «Ферма жывёлаў» у Оруэла, таксама і «Узыходзіць сонца» Хемінгуэя. Карацей, усе гэтыя кнігі зноў з'явяцца на нашых паліцах. І таксама самае важнае для мяне, што выйдзе ў нас у наступным месяцы, гэта ўжо тое, што я казала, ззянне Стывена Кінга. Люблю, не магу, чакаю. Вельмі доўгі і насычаны атрымаўся сённяшні выпуск, але проста мне падаецца, гэтыя 2 тыдні з вамі не размаўляла, і мне хацелася размаўляць яшчэ больш і больш. І вельмі пашанцавала, што сакавік дазволіў зрабіць гэты выпуск такі доўгі, бо было вельмі шмат цікавых навінаў, шмат навінак кніжных, літаратурных. Таму спадзяюся, што вы атрымалі такое ж задавальненне ад праслухоўвання гэтага падкаста, як я атрымала ад яго запісу. І я спадзяюся, што мой такі узнёсна, захоплена, натхнёны настрой, які панаваў на працягу ўсяго запісу гэтага падкаста, бо я згадвала мерапрыемствы, якія наведала, кнігі, якія прачытала, і людзей, якіх убачыла. Карацей, спадзяюся, што гэта ўсё перадалося і вам. І таксама ў канцы падкаста вельмі хочацца ўставіць адну пасхалачку. Зараз далей, калі вы трошкі сочыце за мемамі, вы зразумееце, у чым прыкол. Карацей, гэта мем пра тое, як я слухаю выпуск падкаста пасля невялічкага перапынку. Пад «я» вы можете мець на ўвазе кожнага з вас. А цяпер, як звычайна, я вам нагадваю пра тое, што спасылкі на ўсе кнігі, пра якія я расказвала, вы знойдзеце ў апісанні да гэтага выпуска. І таксама там жа ў апісанні вы знойдзеце спасылку на Google формы, на маю электронную пошту. Туды вы можете дасылаць мне нейкія пытанні, заўвагі, прапановы, усё, што толькі захочаце, усё, што прыйдзе вам у галаву. І таксама вы можете пакідаць каментарыі на Ютубе і каментарыі на Кастбоксе. Там я дакладна іх убачу, і там я вам на іх адкажу, і, магчыма, адкажу нават у нейкім з выпускаў падкаста, калі гэта будзе нейкае цікавае пытанне, якое мне захочацца агучыць. І таксама ў апісанні да выпуска вы знойдзеце спасылку на Patreon, дзе можна мяне падтрымліваць, і там вы зможаце пабачыць дадатковыя матэрыялы, я так гучна гэта кажу, проста літаральна некалькі фота, якія я далучу да выпуска падкаста. І дзякуй вялікі ўсім, хто ўжо мяне падтрымлівае на Патрэоне. Заўжды вашая падтрымка неацэнная. І на сёння гэта ўсё. З вами была Наста і падкаст Белліт. Да сустрэчы!